Няхай ва ўсе сферы сёння актыўна пранікае штучны інтэлект, развіваюцца лічбавыя тэхналогіі, з'яўляюцца новыя сучасныя сервісы, але творчыя прафесіі нікуды не знікаюць. І не зменшаецца колькасць жадаючых атрымаць дыпломы тых жа выпускнікоў журфака. А першыя крокі ў прафесію дзеці і падлеткі робяць яшчэ ва установах адукацыі. Школьныя друкаваныя газеты, вучнёўскія тэлерадыёрэдакцыі, работа з сайтамі. І ў выніку перад паступленнем на выбраны факультэт у абітурыента ўжо збіраецца пэўнае портфолио з уласнымі матэрыяламі. В нашей гимназии номер 10 есть своя газета «Початок», также есть свое телевидение ТВ-10 и присутствует свое радио. Многим учащимся профессия журналиста очень привлекательна, поэтому они планируют связать свое будущее именно с этой профессией. Падчас сустрэчы з моладдзю выкладчыкі студэнты журфака расказвалі пра тыя спецыяльнасці, якія можна атрымаць на выбраным факультэце і магчымасці, якія з'яўляюцца пры працаўладкаванні. А каб адчуць усю атмасферу навучання ў прэстыжным універсітэце Беларусі, для патэнцыяльных абітурыентаў ладзяцца 2 разы на год спецыяльныя камандзіроўкі. Школьнікі вучацца разам са студэнтамі, наведваюць усе мерапрыемствы пасля лекцый практычных заняткаў, але ў кожнага са студэнтаў свой шлях у прафесію. Поступить на факультет журналистики было моей мечтой на протяжении всего 11 класса. Как-то случайно я попробовала себя в роли юнкора от молодеческой газеты, и тогда поняла, что больше не хочу расставаться с профессией корреспондента. Поэтому начала готовиться к поступлению, и вот я уже студентка 1-го курса, уже даже прошел 1-й семестр, сдана 1-я сессия. И я хочу сказать, что разочарования в профессии нет вообще никакого, потому что мне очень нравится учиться. Самыя цікавыя моманты мерапрыемства – гэта, зразумела, майстар-класы. Іх было шмат. Выкладчыкі дзяліліся сакрэтамі прафесійнага майстэрства ў самых розных накірунках. Паказвалі і расказвалі, як мабільны журналіст можа стварыць поўны цыкл контента навін з дапамогай смартфона, як нейраблогеры паспяхова выкарыстоўваюць штучны інтэлект, як цікава падаць нават самую звычайную інфармацыю. Моя задача здесь сегодня – провести мастер-класс, показать детям, как можно красиво говорить, как настраивать свой голос, что для этого нужно делать, какие упражнения выполнять в том числе. Ну, если будут вопросы, то рассказывать еще о работе на радио, телевидении, делиться своим профессиональным опытом. Адаптироваться на журфаке. Ни у одного студента еще не было проблем адаптации на журфаке, когда он поступает. Наш факультет самый творческий. Наш факультет ведущий, можно сказать, единственный в стране. И у нас достаточно много разноплановых направлений, где студент может развиваться. Это и студенческие СМИ, телевидение, радио, и газеты, и журналы. Это и конкурсы песен, танцев. Много всего, где студент может проявить себя. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.